Ну, яно ўжо открываецца. Вы ставіце пытанне, і фактычна вось на нашых вачах адбываецца адкрыццё гэтага акна магчымасцяў. Я казаў гэта на палітычнай канферэнцыі. Оно можа быць маленькае, оно можа быць кароткае па часе, але яно ўжо адкрываецца. Калі прэзідэнт ЗША кажа Лукашэнку аб вызваленні 1300 людзей палітзняволеных, і гэта, магчыма, адбудзецца бліжэйшымі днямі, я не выключаю такую сітуацыю. Вось, калі ласка, гэта геапалітычная сітуацыя прывяла да адкрыцця гэтага акна магчымасцяў. Мы жа хочам, каб людзі былі свабоднымі. Хочам. Далей, пасля гэтага што адбываецца? Ёсць Еўрапейскі саюз, які таксама можа ставіць умовы Лукашэнку. Я, наколькі ведаю, і Злучаныя Штаты Амерыкі не толькі гэтае пытанне ставіць рэжыму Лукашэнку, а значна больш, яшчэ больш вострыя і важныя таксама для нас. Ну, я не хацеў тут параўноўваць жыццё людзей, заўсёды самае прыярытэтнае, але дадаткова важныя для нас, для дэмакратычных сілаў, для Беларусі, для будучай свабоднай Беларусі. Я не хачу раскрываць, можа, змест гэтых перамоваў не будзе некарэктна з майго боку, што мы размаўлялі з амерыканцамі. Але гэтыя пытанні, напэўна, я вас завяраю, ставяцца і будуць ставіцца далей. І не забываем, што ёсць Еўрапейскі саюз.